Узнагарода знайшла героя. Вышэйшым знакам рэспубліканскай арганізацыі «Асвод за заслугі» адзначаны жыхар Смаргонскага района Леонард Гружэўскі. На пачатку лютага мужчына выратаваў 9-гадовага хлопчыка, які тануў на мясцовым вадаёме. Мужны ўчынак быў адзначаны ганаровай адзнакай «Асвода», якая сёння ад імя кіраўніцтва арганізацыі была перададзена ва ўрачыстай абстаноўцы і ў прысутнасці калег ваенных. Сваё жыццё Леонард Гружэўскі прысвяціў абароне радзімы. На дадзены момант ён узначальвае ваенны камісарыят Смаргонскага района. Як сапраўдны ваенны вядзе здаровы лад жыцця, займаецца плаваннем, а любімае хобі – зімовая рыбалка. 3 лютага ён, як заўсёды, накіраваўся на мясцовае возера Моладзевае пасядзець з вудай і нечакана стаў сведкай надзвычайнага здарэння. Хлопчык, які яшчэ некалькі хвілін таму бегаў па беразе, на яго вачах праваліўся пад лёд. Мужчына падняў трывогу, а сам кінуўся на дапамогу і выцягнуў хлопчыка са сцюдзёнай вады. У такой сітуацыі здесь рэзка прынімаеш рашэнне, што віш, што сітуацыя крайне, надо памагаць. А ўжо асазнанне то, што случылася, оно прыходзіць ужо потом. Як вы говорите, і где-то немножко і дрож, азноб, то што до таго момента было первое, што дабежаць, спасці мальчыка. Находясь около вадаёма в Смаргонском населенном пункте, в Смаргоне, он стал свидетелем утопления ребенка 9-летнего, ученика школы номер 2 города Смаргоне. И своими мужественными поступком, своими быстрыми, правильными решениями спас ребенка, чем оградил семью и в целом всех, как говорится, горожан Смаргоне и жителей области от гибели ребенка, от той трагедии, которая могла произойти. І як стала вядома, падчас урачыстасці міністр абароны Рэспублікі Беларусь Андрэй Раўкоў прыняў рашэнне аб прысуджэнні Леонарду Гружэўскаму дзяржаўнай узнагароды. Нагрудны знак будзе ўручаны бліжэйшым часам.